надо включить. Надо белорусский язык, чтобы был. Я уже запел по-белорусски. Давай, давай. Она будет на площадях играть. Учите. Разбури, турми, муры, прагнешь свободы, то бяры, а морковка рухне, рухне, рухне и поховая след старый. Разбури, турми, муры, прагнешь свободы, то бяры, а морковка рухне. Прыпеў нефармальнага гімну польскай салідарнасці па-беларуску ў выкананні Сергея Тихановскага. Вітаю, шановне гаспадарства, з вами Вітал Ціўчык, гэта Белсадзум. Пытанні да поглядаў каманды «Страна для жизни» ўсё яшчэ застаюцца. І я вельмі спадзяюся, што яшчэ будзе магчымасць іх задаць. А пакуль сюжэт ад Аліны Скрабуновай пра пікет Тихановскіх у Магілёве. 4 вялізныя чаргі цягам 5 гадзінаў на самай прахадной плошчы гораду перад гарвыканкамам. Так выглядаў самы масавы пікет для збору подпісаў у Магілёве за апошнія 20 гадоў. І адбыўся ён напярэдадні для падтрымання патэнцыйнай кандыдаткі на прэзідэнцтва Святланы Тихановскай. Всей семьей пришли поддержать Тихановских. Да, мы за перемены, мы для страны, для жизни. Но пасаран. Стоп, таракан. Говорят, приходите с тапками, мы пришли с тапками. Потому что они нам очень сильно понадобятся. Чтобы прихлопнуть таракана. Сергей Тихановский, я смотрела многие репортажи его, честно, правдиво. Поэтому вот он меня этим и зацепил. Не хочется умереть и так и не увидеть нового президента своей страны. Вы еще молодая. Я молодая, но мои родители тоже молодые, их тоже это не устраивает. И бабушку, и дедушку. Активный человек, он много ничего не обещает. И просто верим в него. И как наш поступает, не допустили его. Молодец, что жену. Будем надеяться, что он все-таки пройдет. Ход людей собрало менавіта сужэнства Тихановских. Тут же свои пикеты выставили збиральники подписов и за інших претендентов. Нам можно за всех подписываться, а это наглядно дает то, что, можно, потому что люди из очередей прям возвращаются. У нас член инициативной группы прямо там же собирает в этих же очередях подписи. То есть это же помогает, наоборот, всем. Людей паводле магілёўцаў прыйшло багата. І гэта пасля жорсткага разгону папярэдняй акцыі Тихановскага 5 траўня, калі працаўнікі ДАІ ды міліцыі спынілі ў Магілёве аўтодом блогераў «Страны для жизни», а громадяне стали на оборону блогеров. То есть они вроде бы хотели меня закрыть, а получилось, даже сделали мне рекламу. Могилев — это все-таки я родился в Горках Могилевской области. Это моя родина, и я надеюсь, что в Могилевской области люди проснутся, и это будет такой знак. На пікеце для збору подпісаў за Святлану Тихановскую прысутнічалі і рэпрэсаваныя магілёўцы. Уладзіміру Барэйшу суд прысудзіў 8 сотняў арышту за акцию на падтрыманне Тихановскага. Ничего там страшного нету, все вежливые, кормят более-менее. Но только что в одиночке сидел. Это да, немножко было напряжно. А здесь уже все официально, тут уже бояться нечего. Нужно приходить, отдавать голоса свои. 7 сотняў арышту за сустрэчу аўтадому «Страна для жизни» атрымаў актывіст і блогер Андрей Бодзелеў. Для мяне гэта вельмі важна, асабліва пасля таго, як мяне затрымалі, таму што я зразумеў, што трэба даносіць людзям свабоду яшчэ большую. Што гэтага менавіта сёння ўлады і баяцца. І то бок менавіта гэта адзін з інструментаў, якім мы можам справіцца з сённяшняй сітуацыяй з тымі, хто захапіў уладу ў краіне ўжо шмат год. Хоць людзі і прыйшлі, каб паставіць подпіс за вылучэнне Святланы Тихановскай, але самую прэтэндэнтку ведаюць мала, ды на пікеце яе не бачылі. Як патлумачыў Сергей Тихановский, Святлана занятая арганізацыйнымі пытаннямі з ініцыятыўною группою. Это группа сформирована из людей, которые сами захотели в ней участвовать, и мы их не знаем даже лично никого. А многих нет телефонов. Кому-то что-то на домашний адрес отправили там, и листы, и посвящения эти, да. Поэтому очень трудно это все организовать. Сейчас, потихоньку это делаем. Светлана этим сама руководит. Обещала, что пресс-конференцию со СМИ сделает. А пакуль Сергей Тихановский працягвае аб'язджаць беларускія грады і мястэчкі. На ягоным YouTube-канале ўжо анансаваныя стрымы з такіх жа пікетаў для збору подпісаў. Сёння ў Гомлі, заўтра ў Горадні. Аліна Скрабунова, Белсад. А у нас на відэасувязі моя калега з Магілёва, Аліна Скрабунова, якая, уласна, і асвятляла пікет сустрэчу з Сергеем Тихановским. Вітаю. Вітання, Віталд. Аліна, некалькі сотен людзей у цэнтры Магілёва выйшлі і не пабаяліся
Уласна, па тваіх назіраннях, што дазволіла ім пераадолець вось гэты страх? Сапраўды, гэта акцыя была вельмі маштабная, гэта адзначылі ўсе магілёўцы, тыя, якія заангажаваныя ў грамадска-палітычнае жыццё, і тыя, якія, ў прынцыпе, упершыню сюды прыйшлі. Што іх аб'яднала і дазволіла пераадолець гэты страх? Ведаеш, вельмі дзіўна, але на гэты пікет па збору подпісаў прыйшлі нават тыя, каго ўлада паспела рэпрэсаваць за папярэднія акцыі Ціханаўскага. Ну, канешне, усе людзі казалі, што мы ведаем, што гэта абсалютна афіцыйна, што гэта абсалютна законна, дазволена ўладамі прыйсці паставіць свой подпіс за вылучэнне кандыдатаў у кандыдаты. І, ў прынцыпе, людзі не баяліся там знаходзіцца, не баяліся шматлікіх відэакамер, фотокамер, таму што, канешне ж, блогеры, журналісты, усе апанавалі гэтую плошчу ў Магілёве, каб даведацца, чаму прыйшлі тут людзі, чаму яны стаяць, з якімі думкамі яны сюды прыйшлі, што ім спадабалася ў Святлане ці ў Сергея Ціханаўскіх. Ну вось, уласна, а на твою думку, ці вось у гэтых усіх людзей аб'ядноўваюць нейкія агульныя ідэі, ці ўсё ж такі гэта больш давер да асобы Сергея Ціханаўскага? Мы таксама пыталіся гэта высветліць, і людзі не могуць сказаць, што канкрэтна чаму яны ідуць за гэтымі людзьмі, акрамя таго, што яны бачылі ролікі Сергея Ціханаўскага. Яго рэпартажы, жыццёвыя рэпартажы, яны лічаць, што гэтыя рэпартажы былі вельмі сумленнымі, і яны проста маюць давер да гэтага чалавека. Нешта канкрэтнае пра Святлану увогуле ніхто не мог сказаць, спасылаліся толькі на яе мужа Сергея Ціханаўскага. Гэта іх галоўны такі лідар, но яны спадзяюцца, што больш даведаюцца пазней падчас гэтай выбарчай кампаніі. Шчыра дзякую табе, Аліна. Нагадаю для нашых гледачоў, што ў нас на сувязі з Магілёва была моя калега Аліна Скрабунова. Яшчэ на момант застаемся ў Магілёве. ВУП Беларусі ў красавіку ў параўнанні з сакавіком упаў на 4%. Александр Лукашенко тлумачыць цяжкую эканамічную сітуацыю пандэміяй. Мы запыталі ў жыхароў гораду, ці яны ў гэта вераць. У нас до этого были экономичные проблемы, а ситуация с коронавирусом сгубила только. Почему здесь у нас экономика не работает? Почему здесь коронавирус? Что у нас работает у нас в городе Могилеве? Один лифтовый завод и все. Ну, крайнего нашли, да и все. Это хорошо, что коронавирус появился, так можно на что-то свалить. А если бы его не было, ну, свалили бы на что-то другое. Падает за президента. Ой, все, руководитель не может, да и руководитель не может, там. Надо менять. Я думаю, что в нашей стране без коронавируса было не очень весело в плане экономики. Я вне политики, поэтому мне пенсию платят вовремя, и спасибо за это. Ясно. А дальше, конечно, мы будем что-то смотреть в эти выборы. На сувязі эканаміст Ярослаў Романчук, кіраўнік даследчага цэнтру Місіса. Спадар Ярослаў, вы пішаце, што гэта ўрад стварае аўгіевыя канюшні, але ці не ёсць так, што крызіс ён ва ўсім свеце ў сувязі з абмежаваннямі гэтымі каранціннымі коронавірусам і, можа быць, таму эканоміка падае? Беларуская эканоміка ўпадзе ў гэтым годзе, калі добра лічыць, можам нават на 10%. І нагадаю, што рэцэсія пачалася яшчэ ў студзені на пачатку года. І калі мы паглядзім, якія сярэднегадавыя тэмпы ўзросту ВУПа у 2016-2020 годзе, то гэта будзе менш за 1%. І калі Лукашенко кажа, што яго няма прэтэнзіяў да гэтага ўраду, я нагадаю ему, што 2011-2020 годы, 2 пяцігодкі запар, темпы ўзроста не перавышаюць 1%. Гэта ў 3-4 раза ніжэй, чым расла эканоміка свету, ну і ў 6 разоў менш, чым растуць так званыя азіяцкія тыгры. Але Лукашенко таксама заявіў, што хоча змяніць нешта ва ўрадзе, а таксама чакае хуткага аднаўлення эканомікі ў сувязі з тым, што краіны здымаюць каранцінныя абмежаванні і адкрываюць свае рынкі. Ведаеце, Лукашенко альбо не карыстаецца афіцыйнай статыстыкай, альбо тыя людзі, якія яму і даносяць, і не даносяць выбарачна. Таму што вось гэта таксама спасылка міністра эканомікі Чэрвякова, які кажа, ўсё добра, там будаўніцтва будзе ў нас расці, а прытым страты будаўнічных арганізацыяў толькі за першы квартал павялічыліся ў 14 разоў. І тыя лічбы, якія мы бачым па крэдыторцы, па даўгах, яны ўжо даўным-даўно больш перавысілі ВУП гадавы. І так, безумоўна, можна там нарисаваць грошы, можна нарисаваць нейкія паказчыкі, там, але гэта не дасць
выхаду з крызісу. І зноў, калі мы кажам, што беларуская эканоміка, як кажа міністр эканомікі, не будзе ў рэцэсіі ў гэтым годзе, я думаю, што адзіны пункт гледжання, таму што ўсе міжнародныя арганізацыі, усе незалежныя эканамісты, навукоўцы ўнутры краіны, усе, я ні аднаго не бачу, нават у Расіі, якія бы казалі, беларуская эканоміка мае менавіта такія крыніцы ўзросту, якія дазволяць нам напрыканцы года выйсці ў плюс. Зрэшты, у Беларусі працягваюць працаваць і заводы, і прадпрыемствы, яны не спыняліся збольшага. То бок, на вашу думку, ўсё ж такі ў гэтым падзенні вінаватая не эпідэмія каронавіруса, але тая сістэма, якую вы называеце двума словамі: савок, дзяржплан. Савок дзяржплан, тому што, добра, людзі ходзяць на працу. І што? 5,6 мільярдаў рублёў на складах крэдыторка, дэбіторка, плацяжы не растуць, рэнтаўнасць падае, выдайнасць працы, якая павінна быць прывязана, да якой прывязана быць заробкі людзей, яна мінус. У першым квартале мінус 0,3. Ні адзін якасны паказчык не выконваецца. Таму, як кажуць, лепш, каб яна стала, гэта быў час, які быў выкарыстоўваны да таго, каб разумець, што адбываецца і як, з якім патэнцыялам інстытута мы выходзім з гэтага крызісу, а тое, што мы працуем, ходзім на працу, гэта значыць, што мы проста праедаем грошы. Таму в сітуацыі, калі эканоміка не расце, выдайнасць працы падае, а ў нас намінальныя заробкі ў першым квартале на плюс 13, як кажуць, за чый кошт банкет? Банкет за наш кошт, і я думаю, што вось до 9 жнівеня будзе ў нас адна эканоміка, а пасля 9 будзе зусім іншая. І вось Лукашенко і ўлада будзе расці ўсё рабіць для таго, каб не дапусціць абвалу, нават будуць выкарыстоўвацца, я думаю, сродкі Нацыянальнага банку і рэзервы, але потым, вось як в 2011 годзе было, як в 2016 годзе, усё гэта паваліцца. І вось адзінае, чым павінен думаць Александр Лукашенко, не аб тым, што ён задаволены працай міністраў і каго ён прызначыць, а аб тым, чаму за 10 гадоў мы маем трэці магутны эканамічны крызіс. Спадар Ярослаў, дзякую за гэтую размову. Ужо зараз іншыя навіны ад Ігара Кулея, адразу пасля чаго аповед пра альтэрнатыўную базу звестак аб памерлых ад COVID-19, якую стварае моладзевы блок. 30 тысячаў рублёў на рахунку Валера Цапкалы і 155 тысячаў у Віктара Бабарыкі. Цэнтральная выбарчая камісія апублікавала звесткі пра ахвяраванні на адмысловыя выбарчыя рахункі прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва. Максімальная колькасць сродкаў, якую можна акумуляваць у фондзе, 9 тысячаў базавых велічыняў, 243 тысячы рублёў. На гэты момант лідаруе Віктар Бабарыка са 155 тысячамі рублёў, з якіх 23 тысячы ўжо былі выдаткаваныя. Валер Цапкала сабраў прыблізна 30 тысячаў рублёў, выдаткаваў толькі 1300. На рахунак Ганны Канапацкай паступілі 3000 рублёў, з чаго былая дэпутатка выдаткавала ўжо 2400. Апошні, каму на рахунак паступілі сродкі, Андрэй Дмітрыяў, ён атрымаў 2 рублі. Астатнія ўдзельнікі кампаніі грашовых пералікаў не атрымлівалі. Усіх вучняў 9 і 11 класаў, незалежна ад эпідэмічнай сітуацыі, чакаюць выпускныя іспыты, што пройдуць з 1 да 9 чэрвеня. Міністэрства адукацыі ў каментары выданню Тутбай патлумачыла захады, якія будуць зробленыя падчас экзаменаў. Усе класы падзеляцца на 2 групы, кожная з якіх будзе ў асобным кабінеце. Такім чынам, за партыю будзе сядзець толькі адзін вучань. Вусныя іспыты правядуць паводле адмысловага графіку, каб зменшыць колькасць людзей. Экзаменатары будуць насіць медычныя маскі, а ўсе кабінеты і парты вымыюць. На ўваходах паставяць антысептыкі. Калі ёй стала дрэнна, яна вырашыла пайсці на самаізаляцыю. Але маці на 2 дні выклікалі на працу. Пасля гэтых 2 дзён у яе паднялася тэмпература. Спачатку 37,2 і пайшло. Яна пайшла да лекара. 8 дзён быў бальнічны, але праз дзень яна ездзіла ў паліклініку. Але ёй не хацелі рабіць здымак лёгкіх. Казалі, што для гэтага няма ніякіх прыкметаў. Урэшце яны здымак зрабілі і знайшлі правабаковую пнеўманію. Яе даставілі ў інфекцыйнае аддзяленне ляхавіцкага шпіталю, дзе яна праляжала 2 дні. Потым ёй стала горш, і яе перавялі на штучную вентыляцыю лёгкіх. Праз 2 дні яна памерла. Тэст на каронавірус яна не атрымала, таму што ў Берасцейскай вобласці адна лабараторыя і тэсты робяцца амаль 2 тыдні. Алена, 38 гадоў, жыхарка вёскі Гаслаўшчына Ляхавіцкага раёну, працавала
бібліятэкарам. І вось гэта адна з 105 гісторыяў, апублікаваных на сайце COVID Requiem онлайн. А у нас на сувязі актывіст моладзевага блоку, які ўласна і займаецца гэтай ініцыятывай, Валер Тамілін. Валер, вітаю. Вітаю, так. Міністэрства здароўя паведамляе пра 214 смерцяў людзей, якія хварэлі на COVID-19. Уласна, на сайце ўжо маеце 105 гісторыяў, то бок амаль што палова ад афіцыйнай лічбы. Так і ёсць, так. Больш таго, з гэтых 214 смерцяў гэта тыя, каму афіцыйна пастаўлены дыягназ COVID-19, і тыя, у якога гэта лічыцца як бы асноўнай прычынай смерці. Это вельмі важны момант, таму што вельмі часта чалавек, напрыклад, памірае ад анкалогіі, так, ляжыць у лякарні, і ягоная анкалогія ускладняецца каранавіруснай інфекцыяй. Ці чалавек мае сардэчныя праблемы, і гэта ускладняецца каранавіруснай інфекцыяй, і ён памірае. І такія людзі, наколькі я разумею, не лічацца у гэтай статыстыцы. Якім чынам вы здабываеце гэтыя гісторыі? Ці гэта людзі вам дасылаюць інфармацыю, ці гэта з нейкай публічнай прасторы? Ну, уласна кажучы, ідэя ў мне з'явілася якраз тады, калі памерлі два маіх калегі з майго заводу, і гэта была першая і другая гісторыя, уласна. Большую частку, напэўна, адсоткаў 65 мы ўзялі з медыяў, усё астатняе гэта людзі дасылалі нам свае гісторыі. А ці ўдаецца неяк уласна спраўджваць гэтыя аповеды? Я пишу гэтым людзям, калі яны пакідаюць кантакты, пытаюся пра гэтага чалавека, пра тое, як ён жыў і гэтак далей. І я думаю, што калі, напрыклад, нехта кажа, у мяне памерла маці, і выкладае яны фотаздымак, і як бы я не думаю, што людзям ёсць сэнс хлусіць пра тое, што іх памерлі сваякі адмыслова. Ну, гэтым як бы я не бачу вялікага сэнсу. Шчыра дзякую. А нагадаю для гледачоў, што ў нас на сувязі быў Валер Тамілін, актывіст моладзевага блоку. На палітвязня анархіста Мікіту Емельянова, асуджанага на 4 гады строгага рэжыму, аказваецца ціск, цвердзяць яго паплечнікі. Нагадаю, што маладзёна пакаралі за кіданне фарбай у будынак суда, а таксама коктейлю Молатава ў металічную браму СІЗА ў Менску. Сам Мікіта тлумачыў гэта тым, што хацеў выразіць салідарнасць з несправядліва асуджанымі. У нас на відэасувязі Зміцер Паліенка. Уласна, Зміцер, скажы, калі ласка, што адбываецца цяпер з Мікітам Емельянавым, ці яго перавялі ўжо ў крытую турму, і растлумач для нашых гледачоў, чым крытая турма горшая за звычайную колонию? Ну, 19 мая пришло от Никиты последнее, скажем так, на данный момент письмо, где он и сообщил, что, скорее всего, 25 мая его уже в крытую направят за то, что он отказывается подписывать заявление о признании своей вины. Скорее всего, да, его уже направили или в СТ-4 в Могилев, или в СТ-А8 в Жодино. Ну, никаких ни свиданий, ни звонков, ни передач, то есть, ну, ничего. Может там находиться годами. Зміцер, а якім чынам цяпер можна падтрымаць Мікіту лістамі салідарнасці, калі пакуль нават і невядомы адрес, куды іх можна даслаць? Да можно даже смело писать в тот же Бобруйск, потому что письма, они должны идти за ним, то есть их перенаправляют администрацию. Ну и не только письмами, можно там проводить, не знаю, там акции о солидарности, там клеить листовки, рисовать граффити. Зміцер, а ці вядома пра нейкія іншыя метады ціску на Мікіту Емельянова у колонии? Ну вот с теми же и письмами, вот, например, наша последняя с Настей письмо, вот, у него со спиной там большие проблемы, видимо, потому что, ну, не постоянно в ШИЗО находится, то есть, а там нет ни матрасов, ничего. Ці вядома, колькі судняў правёў Мікіта ў штрафным изоляторе? За все время вот в ПКТ он был около 10 дней. Все остальное время это в ШИЗО. Дзякуй, Зміцер, за каментар. Сёння на гэтым ставім кропку. Для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Беражыце сябе.